mieści się wiele zła. Песню лічаць гімнам пакалення 20-го стагоддзя тут на Беларусі і Польшы таксама. Вот. Ну і в 72-м року прыязджае выступаць на Беларусь Гродна, дом афіцэраў. Поспех, аншлаг. Пасля канцэрта прыязджае ў стары Васілішкі. Ну, все былі вельмі рады сустрэчы з ім, все ведалі пра яго поспех, але все былі вельмі здзіўлены цікавым глядам яго. Стиль хіпі таким. Больш за ўсё былі здзіўлены в тым, што на ём быў кажушак і джынсы, а то в лістападзе зімна, але кажушак і джынсы былі на дзюрах. То сёння моладь носіць на дзюрах і нікога то не здзіўляе. А в тыя часы на дзюрах самы бедны чалавек в старых паселішках толькі насілі на тых дзюрах. І то былі латы на дзюрах, а то аўчэснага немана і латаў не было на дзюрах. То хто не стрэне, то ў яго ўсё пыталіся. Чэсік, так можа табе в Польшы няма чаго адзець? То мы тут табе што-небудзь знойдзем без дзюра. Яны гэта проста не разумелі. Нават пінёнцы сабіралі купіць чэсіку сподні без дзюрак.